Доброго ранку! Усім салют! Рада вітать вас у нашем добранку. Кася, а ты кусаться не будешь? Не хвалюйтесь. Просто мне вельми захотелось трошки побыть пчелкой. Хочеш навчитися літати? Вельми. И я ще так люблю кветки. Удыхала их водру с самой раницы до вечера. Ой, мне так само вельми подобаються веснові кветки. А яшчэ я люблю назирати за пчолами, які старанно збирають пильцу. А я вельми люблю ласуватися медом. А хто з вас ведає, колькі кветок треба обляцеть пчале, кабы назбирать 100 граммов меду? Лічыце, што гэта ўсяго 3,5 столовых лыжкі меду. Ой, кветок придется облететь вельми шмат. Скажу докладней, 1 мільйон. Мільён кветак – гэта вялізны луг. Так, пчелки-працаўніцы пералятаюць з кветкі на кветку з самай раніцы до позняга вечара. Пчала можа адляцець вельмі далёка ад свайго вулля, але заўсёды знойдзе дарогу назад. Ніколі не саб'ецца са шляху. А з якой хуткасцю мы, пчолы, умеем лятаць, вы ведаеце? Я бачила, что пчелиная сям'я так і мчалася, быццам хуткі аўтамабіль. А калі быць дакладным, дык пчолы могуць разогнаться до 65 километров у гадзіну. Гэта хутчэй, чым машына ў горадзе едзе. А зараз у мяне заданне для ўсіх. Які колер пчолка лічыць сваім самым любімым? Няпростае пытанне, але паспрабуйце знайсці на яго адказ. Сябры, вы ведаеце? Многія адказваюць, што гэта колер жоўты, таму што гэта колер мёду. А можа белы? На белай кветачцы пчолку цудоўна бачна. А як наконт чырвонага? Чырвоны мак ці чырвоная ружа, такія пахучыя. Адкрыю вам сакрэт. Пчолкі чырвоны колер не заўважаюць, так што палюбавацца ўсёй прыгажосці чырвоных кветак пчолкі, на жаль, не могуць. А яшчэ пчолам трэба рэгулярна хадзіць да доктара і правяраць свае вочкі. А іх у нас пчолак ведаеце колькі? І колькі? 5! Пчолка Кася, ты жартуеш? Ніколечкі, у нас пчолак 3 вочкі знаходзяцца ў верхняй частцы галавы. Прыкладна вось тут. А 2 па баках. Бззз. Так і вочкі ў пчалы вялікія, каб ні адну прыгожую кветку не прапусціць. Вочы вялікія, а вось зрок не вельмі добры. Пчала цудоўна бачыць на адлегласці 1,5 метра, а тое, што знаходзіцца далей, ёй складана разабраць. А калі б у пчол былі акуляры, яны б, можа, яшчэ больш мёду паспявалі збіраць. Сябры, а вы не забывайце правяраць свой зрок у доктара. А зарадку для вочак кожны дзень робіце? А давайте зараз уявім, што перад намі лётае маленькая пчолка. Спачатку яна паляцела ў адзін бок, а потым у другі. Давайте пасочым за ёй вочкамі. Пры гэтым галаву паварочваць не будзем. Пчолка паляцела ў адзін бок, а потым у другі. А зараз яна прыляцела паглядзець ранішні мультфільм. Давайте і мы да яе далучымся. А давайте зараз уявім, што мы ўсе пчолы і будзем адпраўляцца на працу па светлафоры. Толькі цяпер мы ведаем, што пчолы не бачаць чырвонага колеру. Як вы лічыце, з якіх колераў можа складацца светлафор для пчол? І які колер можа азначаць, што можна ляцець за мёдам? Мне здаецца, што гэта жоўты. А чаму? Жоўты колер мёду і яшчэ колер соніка. Соніка свеціць, значыць, самы час для збору пыльцы. Жоўты колер, пчала можа адпраўляцца ў палёт. А які ж колер ёй гаворыць пра тое, што ляцець нельга? А можа, фіялетавы? А чаму фіялетавы? Можна лічыць, што гэта колер вечара, а пчолкі павінны ўвечары адпачываць. Як і ўсе дзеці. Таму няхай фіялетавы будзе тым колерам, які забараняе пчолкам ляцець. І пералятаць з кветкі на кветку таксама не дазваляецца. А давайте зараз прыдумаем, які колер будзе папярэджваць пчолак, каб яны былі уважлівыя. Давайте гэта будзе зялёны. А чаму зялёны? Таму што гэта колер травы і лесу. Ён гаворыць, што трэба трошкі знізіць хуткасць, таму што побач расце шмат кветачак з салодкім нектарам. Вось такі светлафор для пчолак мы склалі. А цяпер давайте яшчэ раз паўторым, што азначаюць колеры нашага сапраўднага светлафора. Тым больш, што хутка канікулы, і ўсе дзеці будуць больш часу праводзіць на вуліцы. Які колер дазваляе пераходзіць вуліцу? Толькі зялёны. І
і ніякі інші. А на який колір нельга выходзіць на дарогу? Гэта ведаюць нават самыя маленькія нашы гледачы. Чырвоны колер, стой! Не пераблытайце, калі ласка. І яшчэ будьце вельмі уважлівымі, калі станеце пераходзіць дарогу па зебры. Іншым словам, там, дзе светлафора няма. Абавязкова паглядзіце ўлева, а потым направа. І пераходзьце вуліцу толькі тады, калі ўсе машыны спыніліся. А зараз давайте уважліва паглядзім наперад. І што вы бачыце? Нас? Касю, Лесіка і Паліну? Але праз момант на экране з'явіцца мультфільм. Давайте заплюшчым вочки і далічым до 3. 1, 2, 3. Мультфільм глядзім! Як ви лічыце, сябры, якая любімая фігура у пчолак? Вядома, шасціграннік. Калі уважліва паглядзець на іх соты, можна заўважыць, што гэта вельмі акуратныя фігуры з 6 роўнымі бакамі. Як не паглядзіш, ён аднолькавы. Як і ў пчолак атрымліваюцца такія роўныя фігуркі складаць. Загадку гэтую спрабавалі разгадаць яшчэ ў антычнай Грэцыі. І ці разгадалі? Не, праз стагоддзі назіранняў вырашылі, што гэта чароўны дар. А яшчэ пчолы ўмеюць танцаваць, і ў сваім танцы яны заўсёды рухаюцца па роўных кругах. І пры гэтым яшчэ і спяваюць, а дакладней гудуць. Так што пчолкі ўмеюць маляваць у паветры роўныя кругі. Без дапамогі цыркуля. А чаму бы нам зараз не патанцаваць, як пчолкі? Дзяўчынкі і хлопчыкі, уставайце са сваіх канапаў, будзем танцаваць. Давайте праверым, як рухаюцца вашы ручкі-крыльцы. А цяпер зробім маленькі крок у адзін бок, оп, а потым у другі, оп. І паляцім па крузе. І пры гэтым спяваем, як пчолкі. А давайте зараз будзем глядзець мультфільм і танцаваць. Сябры, якія у вас планы на дзень? Чаму новаму вы жадаеце навучыцца? Колькі новых адкрыццяў зрабіць? І колькі добрых спраў? У вас усё атрымаецца, калі любую справу распачынаць у добрым настроі. Спадзяемся, мы дапамаглі вам стварыць цудоўны настрой. А інфармацыя, якой мы падзяліліся з вамі, была карыснай. І давайте дамовімся пра нашу наступную сустрэчу. Яна адбудзецца, як заўсёды зранку, У нашым добраранку! І не праспіце!